Былый президент Украины Петро Порошенко нібито телефонує Джону Болтону. Серед іншого питається про зустрічу з Лукашенком у 2019 році, а так само про післявиборчі протести у Білорусі. Здається, як здаратися президента США у справі національної безпеки не зауважає подману і щиро відказує на питання. Оказалося, гэткае своєособливе інтерв'ю зробили російські пранкери Вован і Лексус. У розмові з пранкерами Болтон, між іншого, заявив: «Захад помилився, не покараўшы Росію за воєнную агресію у 2008 і 2014 годах». При гэтым назваў Мінскія пагадненні, цитата, жахливыми. Американский политик подкреслил необходимость узмацнения санкций супрать Кремля, означивши, что треба спынять усе спробы, цитата, французов, немцев, те, когось еще вести перемовы с российцами. Ну а для ослабления России спотребится змена режима у Беларуси на демократичные, меркуя ён. Джон Болтон працавал у администрациях Роналда Рейгана и ободвух президентов Буша. У 2019 году, когда политик был дарадцем Дональда Трампа, ён наведал Украину и Молдову, а после заехал у Минск, где и сустрелся с Лукашенком. Абмяркуем гэтую тэму з нашымі гасцямі. Да нас у студыю завітаў палітычны аглядальнік Віталь Цыганькоў. Спадар Віталь, вітаю. Добрый вечер. А таксама з намі на сувязі палітолаг Валер Карбалевіч. Добрый вечер, спадар Валер. Добрый вечер. Ну і пропоную пачаць менавіта з выказванняў самога Джона Болтона. Цитата адна з... Абмяркуем одну за другой у шэрагу. З якою мэтаю былы дарацца прэзідэнта США сустрэўся ў 2019 з Лукашэнкам? Давайте паслухаем і будзем абмяркоўваць. Думаю, я пайшоў на сустрэчу з Лукашэнкам, каб ацаніць, ці здолеем мы адвярнуць яго ад Масквы. Я сапраўды мяркую, што НАТО шмат у чым стварыла гэтую праблему, спыніла сваё пашырэнне і пакінула шэрую зону Малдове, Беларусі, Украіне, тым самым дазволіўшы расейцам ствараць там праблемы. Ну вось, мы бачым, што была спроба. Наколькі яна рэалістычная была, на ваш погляд, спадар Віталь? Ну, я думаю, трэба вернуцца в кантэкст 19-го года, а менавіта ў жніўні адбылася гэтая сустрэча. Калі я вот пачытаў матэрыялы, зараз знайшоў звязаны з гэтай сустрэчы, і тады Болтон пасля яе гаварыў пра тое, што я спадзяюся, што Беларусь хоча па-ранейшаму заставацца незалежнай краінай, і я прыехаў сюды і пачула гэта ад кіраўніцтва Беларусі, што гэта сапраўды так. То бок мы памятаем, што тады разгортвалася вся гэта гісторыя з так званымі дарожнымі картамі з Расіі. Расія наступала, патрабавала больш шчыльнай інтэграцыі. Гэта быў менавіта 19-ты год, пачынаючы з весны, лета, восень, дзе, можа быць, піка дасягнула гэта. На іншым баку адбывалася таксама такі працэс нармалізацыі адносінаў з Захадам. Правда, ён пачынаўся з 15-го года, в 19-м ён ужо ўпёрся ў пэўную столь, а летам не менш шмат чаго адбывалася, там стасункі, розныя візіты. Да Болтона прыезжал у Менск такі таксама іншы амерыканскі чыноўнік, які ён был дарадца дзяржсекратара, які сказаў, што Беларусь з'яўляецца адным з частак мура, антырасійскага мура, які складае Малдова, Украіна і Беларусь. То есть ён так ключыў. То бок амерыканцы вялі даволі актыўную палітыку, Менск іх вітаў у гэтым сэнсе. Лукашэнка хацеў неяк не толькі залежыць ад Расіі, хацеў вот это іншае крыло ў замежнай палітыцы неяк нарошчваць. І было нават такое, што брытанскія вайскоўцы ў 19-м годзе прыехалі ў Беларусь на сумесныя манеўры. Было тое, што Беларусь пачала перамовы аб закупцы нафты ў США. Вось такі был кантэкст 19-м годзе. Спадар Валер, ці сапраўды на Захадзе думалі, што Лукашэнку можна перацягнуць на свой бок? Я не думаю, што ставілася пытанне менавіта так, каб Лукашенко перастаў быць саюзнікам Расіі і стаў саюзнікам Захаду, саюзнікам Еўразвязы, НАТО і так далей. Я думаю, што вось у такім кантэксце гаворка не ішла. Гаворка ішла пра тое, каб дапамагчы рэжыму Лукашэнкі, ну, скажам так, ну, хаця б трохі дыстанцыявацца ад Расіі, і спрабаваць балансаваць паміж Расіяй і Захадам, Расіяй і Еўразвязам,
І гэта ў пэўным сэнсе ўдалося. Лукашэнка не падтрымаў Расію ў яе канфлікце з Украінай і канфлікце з Захадам пасля Крыму, пасля 2014 года. Лукашэнка шмат разважаў пра шматвектарнасць, пра тое, што Беларусь – гэта цэнтр міратворчасці, што Беларусь можа б дапамагчы ўрэгуліраваць канфлікт вакол Украіны. І ўвогуле Беларусь – донар бяспекі ў рэгіёне і так далей. Таму тут з абодвух бакоў рабіліся крокі насустрач. І, ў прынцыпе, для падтрымкі гэтага працэсу і прыязджаў і Болтан, і потым дзяржсекратар США Пампео ў Мінск. І менавіта вот у такім сэнсе ішла гаворка ў тыя часы. Ну, а калі мы кажам, што гэта умоўна было такое вакно магчымасцяў для Лукашэнкі больш зірнуць на захад, чым на ўсход. На вашу думку, ён мог скарыстацца гэтым? Не мог. Трэба разумець, што в стратэгічным кардынальным сэнсе Лукашэнка не можа павернуцца на захад, і трэба раз і назаўжды проста гэта дзе-небудзь высекчы, намаляваць на карціне і павесіць перад сабой, і глядзець кожны дзень для тых, хто сумніецца. Лукашэнка ніколі не пераабуецца кардынальна, не павернецца на захад, і захад ніколі ён не прыміць. Такая прырода беларускага рэжыму, рэжыма Лукашэнкі, менскага рэжыму, можа так правільна сказаць, яна была заўсёды, і як правільна мы з Валерам сказалі, максімум, што мог захад, это хоць трошкі адарваць ад Расіі, каб не была залежнасць настолькі моцная, каб ён хоць в будучых нейкіх ваенных дзеяннях не прымал удзел на баку Расіі, а каб захоўвал нейкі умоўны нейтралітэт, хаця, напрыклад, нават да 20-го года, даже не 20-го, калі ўсё памянялася, Захад успрымаў, і часам это крыўдна было там беларускім удзельнікам нейкіх канферэнцыяў ваенных пачуць, што Захад успрымае беларускае войска як расейскае фактычна, бо вот эта агульная там сістэма абароны, агульная груповка, якая зараз разгортваецца, она заўсёды была паводле всіх дамоўленасцяў. Ваеннае супрацоўніцтва, ваенна-палітычнае было абсалютна радыкальна, і беларусу залежала як в сэнсе ваенным, як в сэнсе спецслужбу, абсалютна залежала ад Расіі. Так што можна было зрабіць то, што можна, і Захад спрабаваў это рабіць, і была некая нават ілюзія, што Лукашэнка будзе ісці далей у гэтым накірунку. Я прызнаюся, вось у мяне такой ілюзіі не было, і мне здавалася, што ўжо пасля 19-го пачаўся разварот, пэўны, калі Лукашэнка пачаў прызначаць розных сілавікоў на розныя пасады, калі на выбарах 19-го года парламент не пусцілі ніводнага з апазіцыянераў. І было ясна, што выбары прэзідэнцкі Лукашэнка выкарыстае менавіта як нагоду для ўзмацнення нейкіх рэпрэсій, для развароту ад Захаду. Я кажу пра свае пачуцці, я тады пра гэта гаварыла, пісаў, і так гэта было. І ясна, што Расія у самы небяспечны для яго момант адкіне все гэтыя розныя супярэчнасці, якія не стратэгічныя, якія больш такія тактычныя, і працягне ім руку, калі больш нікога не застанецца, то менавіта Расія яго падтрымае. Вось гэтага разумення не было, я прызнаюся, вось нават і з Валерам. Мы бывалі на некаторых там сустрэчах з заходнімі, там, умоўна скажам, экспертамі альбо там паслами. І, я адкрыта гаварыў, што мне здаецца, Захад зараз фактычна перастаў там рабіць стаўку на беларускую апазіцыю ў 18-19 годзе. У апазіцыі тады былі праблемы, зменшылася, такая падтрымка ва всіх сэнсах, тым ліку і в сэнсах, не толькі палітычным. І гэта я лічыў памылкай, я лічыў, што рабіць ставку на то, што Лукашэнка развернецца, нельга. Давайте яшчэ раз звернемся да цытатаў, да слова ў самога Джона Болтана. У яго акурат запыталіся і пра пратэсты ў Беларусі ў 20-м годзе. Што он адказаў? Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Калі з'явіліся антылукашэнкаўскія сілы, я безумоўна падтрымаў іх памкненні, але рэальнае пытанне заключаецца ў тым, як зрэалізаваць гэтае памкненні, каб Беларусь ізноў не апынулася паглынутую Расіяй. Бо Лукашэнка можа і не хацеў быць другім скрыпачом у пашыранай Расіі, але ён дакладна не хацеў, каб ягоныя людзі павесілі яго на ліхтарным слупе каля аднаго з ягоных прэзідэнцкіх палацаў. Так што гэта была яшчэ адна магчымасць, якую, я думаю, мы ўпусцілі. Спадар Валер, ці вось гэтая стаўка на супраціў беларусаў сведчыць пра разуменне таго, што з Лукашэнкам нельга дамовіцца, разуменне еўрапейскіх палітыкаў заходніх, амерыканскіх, тым ліку?
Ну, бачите, наколькі я памятаю, Болтон уже не был дарацем президента по национальной безопасности, когда в Беларуси начались протесты. Тут я согласен с тем, что в 2020 году Запад рассчитывал на то, что в Беларуси ничего не поменяется. И когда сегодня, скажем, державная белорусская пропаганда кажет, что именно Запад организовал мятеж в 2020 году супроть Лукашенко, супроть лукашенковского режима, то это абсолютно не так, бо Запад фактично робил ставку в этот час на супрацовництво с Лукашенко. Подтримка демократичной оппозиции была самой минимальной за все годы существования лукашенковского режима. Все сходили, заходние политики сходили с того, что Лукашенко владу утримает. Главное, как эти президентские выборы не закончились некой великой кривею, как не закончились некими массовыми взрушениями, как не заявились по выниках их политзневолены. Ну а то, что они пройдут, как звучайно, никто тут не сомневался. Была бы некая звучайная резолюция Европарламенту, что выборы проходили не по европейским стандартам. На этом перегорнули страницу и протягивали будовать ранейшие отношения с официальным Минском. Але белорусский народ поломал этот сценар, и Заходу довелось на ходу, что называется, менять тактику и вписываться у те процессы, которые начали отбываться в Беларуси. Ну и реакция Захода была вельми повольной, санкции были вельми символичные, и санкции реально заявились только после истории с посадкой самолета Ренайера у Минску с Протасевичем. Вот. Тому так, саправды, Захад имел великие иллюзии, и змена тактики на ходу относно белорусских подей отбывалась вельми тяжко, вельми повольно и не отповедала тем процессам, которые были в Беларуси. Спадар Віталь, ці ви поділяєте думку, що на Заході були впевнені у перемозі Лукашенки і не чекали сюрпризів? Ну так, все про гэта свідчить, і як би адкуль їм було і чекати, покольки, ну, справді історія показувала раніші вибори, в 15-му році вогулі пройшли доволі спокійно, без масових протестів раніше, в 10-му році були протести розігнані і доволі жорстко, і тут може, як би, і казати про те, що була недооцінка все-таки ситуації в Білорусі, недооцінка той соціально-економічної озлобленості, обурення, яка зникла у людей за 20-й год. Вось. А с іншого боку, ну, любая машина такая бюрократичная, она довольно неразворотливая. И когда уже приняли, ну, некий с 15-го года, несколько годов шел курс на такую нормализацию отношений, и вот то, что называется словом involvement, утягивание, по-русски вовлечение вот Лукашенко в процесс, то бок, после 10-го года были санкции, потом, ну, подумали, что санкции ни на что не уплывают, давайте попробуем іншая. Вот стратегія была іншая. Она протягивалась до самого фактично дня выборов, коли здавалося, что вось так и будет. Будем далей Лукашенко утягивать у некие агульноевропейские процессы. Вось. Ну, а то, что он проявит себе, як сапраўды жорсткий диктаторский режим, вось, гэта, ну, для Захаду было достаткова, скажем, сенсацыйна, паколькі не чакалі ні таких велізных абурэннях народа, не чакалі такой жорсткасці ад режима. Гэта однозначно можна сказаць, што на это яны не разлічвалі. І давайте я пропоную ще одну цитату. Звернемся ще раз до слова Джона Болтона. Гэтым разом адносна Беларусі. Адказ на репліку пранкераў пра падтрымання злучанымі штатамі Святланы Ціхановскай. Калі б вы дапамаглі ёй значна больш, я думаю, што мы маглі б зрабіць нешта лепшае. Такая была цитата пранкераў. Давайте паслухаем адказ.
Так, я думаю, што мы можам зрабіць значна больш. Думаю, згледзячы бяспекі ва ўсходняй Еўропе, калі мы страцім Беларусь і яна пяройдзе да Расіі. Што б не адбывалася ва ўкраіне, з ваеннага пункту гледжання мы выйграем. Але тады мы маглі страціць Беларусь без бою. І тады Украіна, Польшча і краіны Балтыі апынуліся б у стратэгічна вельмі нявыгадным становішчы. Спадар Валер, такое пытанне. Калі мы ўзгадваем падтрымку адміністрацыі Рэйгана польскай салідарнасці, то там была дакладная пазіцыя, што салідарнасць мела ўзяць уладу. Датычна беларуская пазіцыя, ці ёсць пэўная такая ж мэта, якую яны маюць дасягнуць? Бачыце, пытанне пра тое, хто ў якой краіне возьме ўладу, гэта пытанне грамадзян гэтай краіны. Некія ўплывы звонку, некая падтрымка большая, яна можа быць не меншая, але гэта толькі падтрымка. Гэта толькі дадатковы чыннік, які ўплывае, але не галоўны і не рашаючы. Таму я не прытрымліваюся той канспіралогіі, якую, скажам, сёння актыўна прапагандуюць расійскія, беларускія прапагандысты, што Захад арганізоўвае каляровыя рэвалюцыі на постсавецкай прасторы і так далей. Ніякую рэвалюцыю звонку арганізаваць нельга. Любая рэвалюцыя – гэта вынік унутраных супярэчнасцей. Звонку можна падтрымаць, можна неяк дапамагчы, вось, але не болей таго. Таму, калі казаць пра падтрымку Ціхановскай, ну так, можна казаць, што заўсёды можна падтрымліваць было болей. Але я што хачу сказаць, што так, у 2020-2021 годзе Захад недаацаніў працэс эвалюцыі беларускага палітычнага рэжыму. То бок, нікому не прыходзіла ў голову, што невырашанасць унутрыпалітычнага беларускага пытання, беларускага канфлікту будзе выплюхнецца за межы Беларусі. І Беларусь ператворыцца ў вачах канфліктаеннасці ў рэгіёне ўсходняй Еўропы. Тут мы бачым і гэту сітуацыю, історыю з пасадкай самалёта, потым міграцыйны крызіс. Потым падтрымка Беларусі ў Расіі ў яе вайне супраць Украіны. Я тут згоден з Болтанам, што тут пытанне пра тое, што Беларусь, яе геапалітычнае становішча, вельмі важнае цяпер, асабліва ў супрацьстаянні Расіі з Захадам. І таму барацьба за Беларусь, яна будзе працягвацца і нават, я думаю, што ўзмацняцца. Спадар Віталь, і яшчэ такое пытанне. Вядома, што эксперты гэтых расійскіх пранкераў звязваюць з ФСБ. І асноўнай тэмай іх размовы ўсё ж была вайна Расіі супраць Украіны. Тым не менш, былі зададзеныя пытанні, датычныя Беларусі. Чаму менавіта цяпер, на ваш погляд? Гэта можна было б не цяпер задаць. Любы момант, калі яны ўжо дасталі да аб'екта свайго пранку, то ясна, што яны імкнуліся задаць як мага больш розных пытанняў. І Беларусь, оно застаецца ў пэўным сэнсі такой адкрытай тэмай, калі нават для Расіі важна, што тут адбываецца, ці будзе беларускае войска ісці на вайну супраць Украіны, ці будзе з тэрыторыі Беларусі, як да Беларусі ставяцца амерыканскія палітыкі. Так што то, што яны задалі гэта пытанне, здаецца дастаткова натуральна. Я проста яшчэ б звярнуў увагу, што сам Болтан, ён ўсё-такі такі, то, што называецца ў традыцыях, так будзем гаварыць гэтымі, скажам, стэрэатыпамі, ён такі больш ястрэб. Вот то ўсё, што вы зачытвалі да вадачэнні да Расіі, ён безумоўна прыхільнік больш жорсткай лініі, якая традыцыйна была там у рэспубліканцаў, хаця зараз па-рознаму бывае ў амерыканскай гісторыі, але ўсё-такі там дэмакраты яны больш ставяцца да пытанняў правоў чалавека, на гэта націскаюць, з гэтага пункту гледжання там будуюць свае адносіны з Расіяй, а рэспубліканцы традыцыйна больш стратэгічна ўспрымаюць там Расію як стратэгічнага ворага і суперніка, там Расію ці Кітай зараз, і таму яго пазіцыя менавіта такая больш геапалітычная. Што для Беларусі лепш? Мне здаецца, спалучэнне тых і тых. Мы зараз бачым, як, напрыклад, цяперашнія рэспубліканцы выступаюць супраць там падтрымкі такой, скажам, адназначнай і вялікай падтрымкі Украіны. Мне гэта, напрыклад, вельмі не падабаецца. Партыя,
якая звычайна была антырасійская, зараз ну просто каб граць насуперак свайму палітычнаму апаненту дэмакратам і Байдену, яна пачынае ставіць пад сумнеў вот эту падтрымку, неабходную ваенную падтрымку Украіне. Это калі внутренняя повестка, она перевышае замежную. Ну, а Болтон, як цяпер просто звычайны, скажем, пенсіянер, ён застаецца на сваіх такіх трывалых, вось, геапалітычных антырасійскіх пазіцыях, поэтому, ну, в гэтым сэнсе яго меркаванне было такім вельмі рэзкім і канкрэтным адназначным. Дякую, спадарства, за гэтую размову. Нагадаю, што маімі спадарства госьмі быў Валер Карбалевіч, палітолог, а таксама палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў.